Кніга паўторанага закону, раздзел 23. Не павінен еўнух з патрушчанымі або адсечанымі яечкамі або адрэзаным членам уваходзіць у супольнасць Господаву. Не павінен уваходзіць байструк у супольнасць Господаву, нават у 10-м пакаленні. Не павінны ўваходзіць аманіцяне і маабцы у супольнасць Господа навекі, нават у 10-м пакаленні. Не ўвойдзе ён у супольнасць Господа навекі, таму што не захацелі яны выйсці вам насустрач з хлебам і вадой, калі вы ішлі з Егіпта. Ды набылі супраць цябе Балаама, сына Беора, з Петора ў Арам на Гараіме, каб цябе праклінаў. Але Господ Бог твой не захацеў слухаць Балаама і замяніў праклён адносна цябе на дабраславенне, бо ён узлюбіў цябе. Не ўчыняй з імі міру і не жадай ім добра ва ўсе дні жыцця свайго навекі. Не мусіш брыдзіцца эдомцам, бо ён твой брат, а не егіпцянінам, бо ты прыбыльцам быў у зямлі яго. Тыя, што нарадзіліся ад іх у 3-м пакаленні, могуць увайсці ў супольнасць Господаву. Калі выступіш супраць ворагаў тваіх у бой, сцеражыся усякай ліхой рэчы. Калі знойдзецца ў цябе чалавек, які паганіцца ў час начнога сну, дык хай выйдзе ён з лагера і не вернецца, перш чым не памыецца да вечара вадою, а пры захадзе сонца хай вернецца ў лагер. Завядзі месца па-за лагерам, у якое хадзі па патрэбе. Несучы кіёчак за поясам, і калі выйдзеш вонкі, выкапай ямку і, схінуўшы нячыстасць, закапай. Бо Господ Бог твой ходзіць пасярод лагера твайго, каб берагчы цябе ад ворагаў тваіх і выдаваць іх табе. Хай лагер твой будзе святы, і хай не ўбачыць ён аніякай нячыстасці ў ім і не пакіне цябе. Не выдавай нявольніка, які да цябе ўцёк, гаспадару яго. Хай ён жыве з табою пасярод цябе, у месцы, якое ён выбера ў адным з гарадоў тваіх, які спадабаецца яму, і ты не засмучай яго. Хай не будзе распусніцы сярод дачок Ізраэля, ані мужчыны-распусніка сярод сыноў Ізраэля. Не складай у ахвяру заробку распусніцы або платы распусніка ў доме Господа Бога твайго, чым бы ты не прысягаў, бо Господ Бог твой брыдзіцца адным і другім. Не давай пазыкі пад працэнты брату свайму, ані грашамі, ані харчаваннем, ані іншымі якімі рэчамі, але давай чужому. Брату ж, дай без працэнтаў тое, у чым ён мае патрэбу, каб дабраславіў цябе Господ Бог твой ва ўсім, да чаго прыкладзеш ты руку сваю на зямлі, у якую увайшоў ты, каб валодаць. Калі складзеш прысягу Господу Богу твайму, не маруць выканаць яе, бо Господ Бог твой запатрабуе гэтага ад цябе і залічыцца гэта табе за грэх. Калі ўстрымаешся ад абяцання, будзеш без граху. А што выйшла з вуснаў тваіх, той захоўвай і рабі, як абяцаў ты Господу Богу твайму. З уласнай волі і вуснамі сваімі ты гэта абяцаў. Калі ўвойдзеш у вінаграднік блізкага свайго, еш вінаград, колькі табе падабаецца, але ў кошыку не вынось з сабой. І калі ўвойдзеш на ніву блізкага свайго, зрывай каласы рукою, а сярпом не жні.